749-й день нараджэння гэтымі днямі адзначыў Магілёў. Свята пачалося з сустрэчы дэлегацыі гасцей з Расіі, Украіны, ЗША, Кітая, Паўднёвай Карэі і іншых краін у Магілёўскай ратушы. У дзень горада спіс ганаровых гараджан Магілёва па традыцыі папоўніўся яшчэ адной персонай. Імянную зорку адкрылі намесніку старшыні гарадскога савета дэпутатаў Зінаіде Пяньковай. Зінаіда Васильевна шмат гадоў аддала сістэме адукацыі, узначальвала гарадское управленне адукацыі. Абіралася дэпутатам Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу, двойчы дэпутатам Магілёўскага гарадскога савета дэпутатаў. Была нават яго старшынёй. Як кажа сама Зінаіда Пянькова, гэта прызнанне ёй асабліва дорага, бо яна ведае, колькі ў Магілёве сапраўды годных людзей. Может быть, в каких-то делах можно было проявить больше напористости, может быть, смелости, чтобы еще больше сделать что-то для людей. Искренне благодарна руководству города, депутатам, комиссии, которая проголосовала за меня, людям, которые со мной работают. Бесконечно благодарна. То, что делала Зинаида Васильевна за свои годы, она жила этим городом. Она... Ну, этот город прославляла, поэтому я желаю нашей звезде, чтобы как дольше она была рядом с нами. И хочу сказать, что это достойное отношение города к тем людям, которые занимаются постоянным трудом и свой город процветают и продвигают. Алиса Рыбалка, Павел Савицкий, Денис Бутылин. Новини регион.